Кніга паўторанага закону, раздзел 10. У гэты час сказаў мне Господ: «Вычашы сабе 2 каменныя табліцы, такія ж, як папярэднія, і ўзыдзі да мяне на гару і зрабі каўчэг з дрэва. І напішу я на табліцах словы, што былі на тых, якія ты перад гэтым пабіў, а ты пакладзеш іх у каўчэг». Дык зрабіў я каўчэг з дрэва акацыі, а калі вычасаў 2 каменныя табліцы, такія ж, як папярэднія, то ўзышоў на гару, трымаючы іх у руках. І напісаў ён на табліцах падобна, як было раней напісана ім. 10 выслоўяў, якія абвясціў вам Господ на гары сярэдзіны агню, калі сабраўся народ і даў іх мне. Я павярнуўся і сышоў з гары, і паклаў табліцы ў каўчэг, які зрабіў. І там знаходзяцца яны аж дагэтуль, як мне загадаў Господ. А сыны Ізраіля зняліся лагерам з Бэрота сыноў Якана ў Масэру. Там памёр і быў пахаваны Аарон. А сын яго Эліязар стаў святаром замест яго. Адтуль прыбылі ў Гадгад. З таго месца выправіліся і сталі лагерам у Этэбаце, у зямлі водных крыніц. У гэты час Господ аддзяліў пакаленне Леві, каб насілі каўчэг запавету Господа і каб яны стаялі перад ім на службе і дабраслаўлялі ў імя яго па сённяшні дзень. Дзеля таго Леві не мае часткі ані спадчыны з братамі сваімі, бо спадчына яго сам Господ, як абяцаў яму Господ, Бог твой. І я стаяў на гары, як раней, 40 дзён і начэй, і нават у гэты раз выслухаў мяне Господ і не захацеў выгубіць цябе. І сказаў ён мне: «Устань, ідзі і ачаляй народ, каб ішоў і завалодаў зямлёй, пра якую я прысягнуў бацькам іх, каб перадаць ім. А цяпер, Ізраэль, чаго жадае ад цябе Господ, Бог твой? Толькі таго, каб ты баяўся Господа Бога твайго і хадзіў шляхамі Яго, ды любіў Яго і служыў Господу Богу твайму усім сэрцам сваім і ўсёй душою сваёй, ды каб выконваў загады Господа і прыказанні Яго, якія я сёння загадваю, каб добра было табе. Вось Господу Богу твайму належаць неба і нябёсы нябёсаў, зямля і ўсё, што на ёй. Ды аднак жа да бацькоў тваіх прыхінуўся Господ і ўзлюбіў іх, ды выбраў нашчадкаў іх па іх, значыць вас, з усіх народаў, як сёння гэта было пацверджана. Дык абрэжце край сэрца вашага і карак ваш, каб больш не зацвярдзелі. Бо Господ Бог ваш, адзіны Бог над багамі і валадар над валадарамі, Бог вялікі, магутны і страшны, які не глядзіць ні на асобу, ані на падарункі. Ён чыніць справядлівасць сіраце і ўдаве, любіць чужынца, даючы яму ежу і адзенне. Дык і вы любіце чужынцаў, бо і вы былі прышэльцамі ў зямлі егіпецкай. Господа Бога твайго бойся і яму служы, да яго туліся і імем яго прысягай. Ён слава твая і Бог твой, які творыць дзеля цябе вялікія і жудасныя рэчы, якія бачылі вочы твае. У 70 душах перасяліліся бацькі твае ў Егіпет, а вось цяпер памножыў цябе Господ Бог твой, як зоркі на небе.